Добрый дзень, тут Ганна Соус. Гэта размова са свабодай, і я вельмі рада вітаць у праскай студыі вельмі доўгачаканага госця. Гэта былы палізняволены палітык Павел Севярыніс. Добрый дзень, Павел. Добрый день. Я ведаю, што толькі атрымалі пашпарт замежніка літоўскі, і першая паездка ў Чэхію, вялікі візіт, пачынаючы ад хрысціянскага форуму, заканчваючы Чарнобыльскай канферэнцыі, вельмі шмат інтэрв'ю чэшскім СМІ. Раскажыце, калі ласка, пра тое, што адбываецца, што робіце ў Чэхіі, з кім сустракаецеся? Найперш было запрашэнне ад чэшскіх хрысціянскіх дэмакратаў на іх з'езд. З'езд для іх сапраўды важны, у іх мянялася кіраўніцтва, мяняўся накірунак працы. Давялося там выступіць, атрымаць узнагароду ад прэзідэнта чэшскіх хрысціянскіх дэмакратаў і пазнаёміцца з новым кіраўніком. Такі вельмі харызматычны чалавек, на яго многія ўскладаюць надзею і нават кажуць, што ён ёсць адзінай альтэрнатывай сённяшняму папулісту Бабішу. Я бачыла ўжо некаторыя пасты ў сацыяльных сетках і бачыла, што была Святлана Вранова, унікальны чалавек, якая, дзякуючы вам, вывучыла беларускую мову, пераклала, напэўна, все кнігі. Як так сталася? Як так сталася, што дзякуючы чаму яна прыйшла ў беларушчыну? Святлана цудоўная чэшка і цяпер ужо цудоўная беларуска. Яна ведае беларускую мову лепш за многіх і многіх беларусаў. Атрымалася ўсё так, яна сведчыць сама, яна верніца пратэстанцкай царквы, да яе прамовіў Бог і сказаў: «Беларусь, гэта тваё». І вот чалавек взяў вывучаць беларускую мову, узяўся ездзіць і знаёміцца з беларускімі хрысціянамі, беларускімі палітыкамі, перакладаць кнігі. Яна вядзе велізарную працу па дапамозе беларускім палітвязням. Зараз яшчэ і ў краіне яна ўключылася і ў гэта. Па церквах, вось мы учора з ёй былі ў пратэстанцкай царкве з чырвона-белым сцягам, людзі, пражскія хрысціяне, маліліся за Беларусь. Гэта было да слёз. І, канешне, шмат сродкаў масавай інфармацыі, які ўжо ведаюць Святлану, і яна для іх такі амбасадар, народны амбасадар Беларусі. Каталіцкія СМІ, пратэстанцкія СМІ, агульнапалітычна кірунку сродкі масавай інфармацыі. Прыходзілі ад яе лісты за краты? Прыходзілі лісты не толькі ад яе, але яшчэ ад тых вернікаў, якіх яна пабуджала маліцца і выступаць за Беларусь, але толькі спачатку, на валадарку. Потым нам забаранілі ўсякія лісты ад несваякоў, і, на жаль, тады ліставанне спынілася. Больш за 4 месяцы мінула ад вызвалення, вымушанай дэпартацыі. Праз гэтыя 4 месяцы, як вы бачыце, дзе мы, што цяпер варта рабіць, што мае сэнс рабіць, што мае сэнс не рабіць? Вельмі дзякую і тым, хто дапамагаў нас вызваляць, адміністрацыі прэзідэнта Трампа. Вельмі удзячны Літве, якая нас прыняла, Польшча, якая прыняла таксама шмат каго з беларускіх палітвязняў, іншым краінам. І беларусы, беларуская салідарнасць, плюс вось гэтай краіны, яны стварылі ўсе ўмовы для таго, каб можна было сапраўды вызначацца, якой справай хочаш заняцца. Для мяне пытанне не стаіць натуралізавацца альбо асімілявацца тут у Еўропе. Для мяне пытанне адно: мы павінны вызваліць Беларусь, дзеля гэтага збіраць усе сілы. І таму цяпер якраз працуем разам з Волечкай, якая вярнулася да мяне, над тым, каб такую працу наладзіць. Тут і відэа, тут і беларускія кнігі, тут і асвета, адукацыя, тут і партыйная праца, беларуская хрысціянская дэмакратыя. Так што бярэмся за тое, што было недароблена, бо мы павінны рыхтавацца да змагання і да перамогі. Владзімір Маскевіч был палізняволены, калі я з ім гутарыла праз месяц пасля вызвалення. Ён сказаў, што нацыянальная ідэя – гэта вяртацца ў Беларусь. Паводле вас, якая цяпер нацыянальная ідэя? Нацыянальная ідэя ў беларусаў была і ёсць адна. Мая формула – гэта Ісус Христос, які размаўляе па-беларуску. Гэта значыць беларуская форма, беларуская мова і беларуская культура для найвышэйшай маралі. Народ, які зараз на геапалітычным скрыжаванні, які зараз перад пагрозай ядзернай вайны, які ў самым фокусе, ў самым цэнтры вось гэтых пагрозаў і чаканняў, ён павінен быць на вялізнай маральнай вышыні. Мы павінны разумець, што мы адказныя перад мінулымі, асабліва перад будучымі пакаленнямі, за то, якую Беларусь мы зможам адваяваць і пабудаваць. Для нас цяпер вырашальны час. Многія, можа быць, не разумеюць, але дынаміка каласальная. Мы паглядзім, як мяняецца свет. Нават з пачатку гэтага года Венесуэла, Куба, Іран, ідуць гаворкі пра сусветную вайну, пра перадзел свету. І беларусы павінны не знікнуць. Беларусы павінны
выканаць сваё пакліканне і сваю місію. Вось удзел у гэтым я лічу зараз галоўнай задачай для кожнага беларуса, які любіць Беларусь. Вы вельмі актыўна ўключыліся ў грамадска-палітычнае жыццё, арганізавалі фактычна дзень волі ў многіх краінах, дзякуючы вашым намаганням, арганізацыйным намаганням прайшоў. Я хацела запытацца, цяпер выбары ў каардынацыйную раду неўзабаве адбудуцца. Многія кандыдаты прадстаўляюць свае праграмы, спісы прадстаўляюць свае праграмы. Чаму вы вырашылі не ісці ў каардынацыйную раду? Прапановы былі адносна каардынацыйнай рады, і я разумею, што гэта пакуль, напэўна, адзіная пляцоўка, дзе беларусы могуць галасаваць. Гэта плюс у каардынацыйнай радзе. З іншага боку, вельмі шмат скандалаў, вельмі шмат размоваў пра тое, што плён працы фактычна высвятленне адносінаў. З боку нават часам выглядае, што каардынацыйная рада больш раз'ядноўвае, чым яднае, а яе пакліканне менавіта яднаць беларусаў. Таму я тут узяў паузу. Это добрая рэч, паглядзець. Я думаю, што нікуды ад нас палітычныя працэсы не падзенуцца. Сам не ўдзельнічаю, але я сімпатызую некаторым людзям, якія вылучаюцца, і я думаю, што гатовы буду сказаць пабліжэй да самих выбораў каардынацыйную раду пра свае сімпатыі да гэтых людзей. Падазраю, што былі прапановы не толькі балатавацца ў каардынацыйную раду, але далучыцца да структураў дэмакратычных сілаў, да офісу Святланы Ціхановскай, да аб'яднанага пераходнага кабінету. Былі такія прапановы? Прапановы былі. І я вельмі паважаю працу тых людзей, якія прапаноўвалі супрацу, якія прапаноўвалі далучацца да іх. Тут, дарэчы, не толькі офісы, не толькі кабінет, тут і іншыя палітычныя сілы. Але сваё пакліканне, як хрысціянскі дэмакрат, я разглядаю ў тым, каб даць пэўную сярэдзінку, пэўны цэмент, можа быць, пэўны цэнтр цяжару для яднання беларусаў. Это зараз выключна важна. Альбо мы будзем адзіныя, альбо нас не будзе. І таму мы, хрысціянскія дэмакраты, пакліканыя весці тое, што па-ангельску называецца glue work, склейванне, цэментаванне. А дзеля гэтага трэба быць не на нейкім адным баку і не належаць да нейкай пэўнай фармацыі, пазіцыі ці апазіцыі, а старацца пачуць усіх і старацца працаваць дзеля ўсіх. Тое, што я стараўся зрабіць падчас арганізацыі Дня волі, размаўляў з усімі, з рознымі, было па-рознаму, але я чуў, слухаў, я бачыў, як шмат здольных і таленавітых людзей. Вельмі моцна шкадаваў і шкадую, што шмат гэтай энергіі траціцца на высвятленне міжсобных адносінаў і мару пра тое, каб беларусы змаглі дамовіцца. Вырашальны час набліжаецца, я ў гэта веру, і нам трэба рыхтавацца да яго. Я чытаю рэгулярна вас у сацыяльных сетках, і вы пра розных людзей пішаце пра гісторыю гэтых людзей і вельмі пазітыўна ацэньваеце, бачыце, фактычна, ваша пазіцыя цяпер бачыць толькі пазітыўнае ў людзях, у з'явах і падкрэсліваць пазітыўнае і пакінуць у баку, пагінуць у мінулым нешта негатыўнае. Які плён мае гэты падыход, асабліва цяпер, калі, як вы кажаце, што дастаткова шмат спрэчак розных, па дробных, недробных, з розных нагодаў. Гэты пазітыўны падыход, што ён можа прынесці? Гэты пазітыўны падыход практычна адзінае, што зараз нам, беларусам, застаецца. Мы павінны бачыць добрае адзін у адным. Беларус беларусу беларус азначае не проста, што мы кажам добрыя словы, а тое, што мы стараемся аддаць сябе, мы стараемся загладзіць альбо не заўважаць памылкі, якіх у нас саміх хапае. Мы ўсе людзі грэшныя, мы ўсе памыляемся. І не трэба рабіць выклад, што хтосьці беспамыльны альбо святы. Але тады, калі мы вызнаем найвялікшай каштоўнасцю асобу, чалавека, беларуса, нашу любімую Беларусь, мы павінны разумець, што тут адзін пра аднаго толькі хорошае, толькі добрае, і гэта вельмі запатрабаваная пазіцыя. Знутры Беларусі людзі вельмі хочуць бачыць згоду сярод тых, хто змагаецца за Беларусь. Это галоўнае патрабаванне, нават не тое, чым больш гучна хтосьці крыкне, ці больш крута хтосьці выглядае, а это пытанне, наколькі вы сябры разам, наколькі вы можете выйсці шчыльнымі радамі. Вы сталі вернікам пры канцы 90-х гадоў за кратамі, вельмі падрабязна расказвалі, якім чынам гэта адбылося. Я шмат гадоў ведаю, вельмі шмат людзей, якія прайшлі зняволення, ведаю шмат прыкладаў, калі людзі прыходзілі да Бога за кратамі. Вось цяпер найбольш жорсткія рэпрэсіі, вельмі шмат людзей за кратамі, і многія сталі вернікамі. Які вы бачыце патэнцыял у былых палітвязняў, якія сталі вернікамі? Якое іх месца ў тым руху, пра які вы гаворыце?
Я думаю, такія людзі, якія мяняюцца самі, мяняюцца да лепшага знутры, яны пэўным чынам свецяць, пэўным чынам даюць узор і іншым. І ўзор гэты не толькі ў тым, што яны робяцца хрысціянамі, належаць да якой-небудзь канфесіі, пачынаюць там, напрыклад, казаць рэчы, якія сухучныя з хрысціянскай дэмакратыі, напрыклад, альбо з беларускай гісторыі. Тут пытанне яшчэ і ў тым, што гэта паказвае выпрабаванні, турмы, все тое зло, якое тварыцца зараз у Беларусі, яно робіць людзей лепш. Бог абарочвае зло на добро. Тое, што адбываецца зараз з беларусамі, гэта не нагода для расчаравання, не нагода для того, каб пасыпаць галаву попелам і казаць: «О, родная Беларусь, ты зноў пакутуеш». Не трэба ныць, не трэба адчайвацца, не трэба расчароўвацца, трэба разумець, што гэта падкачка, трэба разумець, што гэта трэнінг перад вырашальным рыўком. Трэба разумець, што мы, беларусы, як нацыя, атрымліваем гард. І тыя людзі, якія выходзяць і кажуць пра Бога, якія кажуць пра змаганні, якія кажуць пра свабоду, якія гатовыя працаваць і змагацца далей, такія як Эдуард Пальчыс, альбо Мікола Дзядок, альбо Мікіта Залатароў, яны ў маім разуменні будучыня беларускай палітыкі, яны ў маім разуменні тыя, хто павядуць Беларусь далей. Я шмат чытала мемуараў былых вязняў сталінскіх лагераў, і Ларыса Геніюш, і Надзея Романовна Дземідовіч. Яны згадваюць, што у сталінскім гулагу з вернікамі нічога не маглі зрабіць. Проста адміністрацыя, все спосабы, якія традыцыйна маглі дзейнічаць на іншых палізнявольных, яны разумелі, што людзі як бы жывуць у сваім свеце. Наколькі гэты спосаб выжывання за кратамі, наколькі гэта дазваляе неяк абараніць сябе, калі ты ў зняволенні? У маім выпадку часта гэта было проста ратаванне. Магу сказаць, што калі б я не верыў, калі б я не маліўся, калі б я не чытаў Біблію, то вельмі можа быць, што і зламаўся б, вельмі можа быць, што і наклаў бы на сябе рукі, таму што там адбываліся страшныя рэчы. Там ёсць рэчы, якія часта чалавечымі сіламі не адолець. Канешне, ёсць і страх, канешне, там бывае і паніка, канешне, там просто, любы чалавек, там нема жалезных людзей, сутыкаецца з такой сітуацыі, в якой высвятляецца, будзе ён ці не. І тут я мог абапірацца толькі на Бога. Тут я мог наследаваць Хрысту, які маўчаў перад сваімі суддзямі. Я чытаў Салжаніцына, і я зразумеў, што і ў яго, і ў ягоных паплечнікаў палітычных тады яшчэ ў гулагу быў вось таксама такі стандарт паводзінаў. Мы можам маўчаць, мы можам стаяць годна, можам проста стаяць, проста вытрымліваць, і гэта працуе. Таму вера моцна трымае, і яна яшчэ больш трымае у вольнай абстаноўцы, у вольным свеце, калі шмат сумятні, шмат спакусаў, і калі шмат такіх ваганняў ці хістанняў. Бог вядзе і трымае. Я згадваю зараз тое, што адбывалася 25 гадоў таму. Это верасень, Курапаты. І я была сведкай, як вы спынілі фактычна будаўніцтва кальцавой дарогі, пашырэнне кальцавой дарогі на Курапаты. І тады паўстала вахта памяці 8 месяцаў. І пашырэнне гэтай дарогі ішло ўжо пад кантролем грамадскасці. Вялікая частка вашага жыцця звязаная з Курапатамі, з рознымі этапамі змагання за Курапаты. Там месца згубы ахвяраў сталінскіх рэпрэсій, там паводле розных падлікаў ад 40 до 200 тысяч чалавек было расстраляна. Рэстаран «Паедзем». Некалькі гадоў ішло змаганне супраць гэтай установы ля Курапатаў. Цяпер мы мала ведаем, што адбываецца ў Курапатах. Часам прыходзяць звесткі пра чарговы вандалізм у Курапатах. Мы не ведаем, ці там талокі адбываюцца, ці парадкуюцца гэта месца, ці замяняюцца крыжы, якія маглі проста састарэць. Што гэтае месца для вас азначае, і якая ваша парада, што могуць зрабіць людзі, якія цяпер у Беларусі для Курапатаў? Курапаты былі і застаюцца адным з найважнейшых месцаў беларускай гісторыі. І як некропаль нацыянальны, там столькі невінных людзей забіта, это просто в нацыянальным маштабе. Месца, куды пакаленні павінны прыходзіць. Хтосьці каяцца, хтосьці вучыць гісторыю, і вось сярод гэтых бароў, на гэтых узгорках вельмі часта узнікаюць хвалі нацыянальнага адраджэння. Гэта было, напрыклад, калі паўставаў Беларускі народны фронт, альбо калі аднаўляўся беларускі рух у пачатку 2000-х. Таму і сёння любы чалавек можа бесперашкодна прыехаць туды,
пастаяць каля гэтых магілаў, паглядзець на гэтыя веснавыя кветкі, якія прабіваюцца з-пад зямлі, паправіць крыж. Зразумела, што не ўсе могуць пра гэта распавядаць у соцсетках, але тут гаворка пра нас саміх, нашыя сэрцы. І я думаю, гэтая варта памяці ў курапатах, такая вольная, можа быць, неарганізаваная, асабістая, яна павінна працягвацца. Я ўпэўнены, што яна працягваецца. Калі будзе вяртанне ў Беларусь, што зробіце ў курапатах? Курапаты – гэта нацыянальны некропаль. Першым дарадцам у гэтай справе, канешне, будзе Зенон Пазняк, які курапаты адкрыў. Калісьці, я памятаю, мы лічылі, што там павінен быць музей. Магчыма, там можа быць проста капліца ці малітоўныя месцы для ўсіх канфесіяў. Магчыма, там можа быць і павінна быць нейкая адпаведная экспазіцыя, каб можна было не толькі беларусам, але людзям з усяго свету туды прыязджаць. Але ў любым разе гэта будзе адно з самых важных і знакавых месцаў Беларусі на дзяржаўным, на ўрадавым узроўні. Там, безумоўна, павінна быць і дэлегацыя, это абавязковая павінна быць праграма візіты для любога высокага замежнага госця, які будзе прыязджаць у Новую Беларусь. Курапаты – гэта нумар адзін. Я хацела згадаць недаўнюю дыскусію, якая ўзнікла, якую ініцыяваў Александр Фядута, былы палітзняволены пасля рэплікі нобелеўскага лаўрэата Алеся Бяляцкага, што па-расійску літаратары хай выдаюцца ў Расіі. Я дакладна хацела не пра гэтую дыскусію сказаць, а пра тую тэму, якая ўзнікла падчас гэтай дыскусіі. Высветлілася, і вядома, што наклады беларускамоўных кнігаў яны невялікія, і, напрыклад, у выпадку з перакладам на беларускую мову Маркеса частка накладу не прададзеная, а паводле дамовы з выдаўцамі, звязанай з аўтарскім правам, калі гэтыя кнігі не будуць прададзеныя да пэўнага перыяду, яны мусяць быць знішчаныя. І тут паўстае якая праблема, не таму, што, магчыма, людзі не хочуць набываць, не таму, што ў іх няма грошай набываць, а таму, што яны не маюць свайго жытла, не маюць сваіх бібліятэкаў і не могуць проста папяровыя кнігі збіраць. Як вы бачыце вось гэтую актуальную праблему, не праблему, а вырашэння выдавання беларускіх кнігаў за мяжой? Першую чаргу згадаю пра Александра Федуту і скажу, што я з задавальненнем чытаў бы Александра Федуту па-беларуску. Нам трэба разумець, і тут я падтрымліваю Алеся Бяляцкага, што калі беларус не будзе размаўляць з беларусам па-беларуску, ніякай Беларусі ў нас не будзе. Гэта трэба разумець тым больш разумным і адукаваным людзям, якія цудоўна валодаюць беларускай мовай. Таму беларусы размаўляеце па-беларуску, это адзін са шляхоў да перамогі. Адносна кнігаў ёсць праблема, пра якую вы згадалі. І не шмат грошай у беларусаў эміграцыі, нема дзе папяровыя кнігі захоўваць, гэта ўсё ёсць. Але я перакананы, што не да ўсіх беларусаў і далёка не да ўсіх беларусаў, якія зараз ёсць за мяжой, мы дайшлі. Паспрабую у рамках прэзентацыі сваіх кнігаў, рыхтуецца зараз ужо ў друку, у сярэдзіне траўня чакаю на руках. Кнігу «Беларусь – гэта святое», это турэмныя малюнкі, высловы і вершы. Следам за імі яшчэ некалькі кнігаў, якія напісаў у зняволенні. Паспрабую пракатаць такую схему, каб у кожнай краіне, дзе жывуць беларусы, прайшоў шэраг прэзентацыяў, дасягнуць тых людзей, якія не цікавіліся, не хадзілі на палітычныя ці грамадска-палітычныя, нават беларускія культурніцкія імпрэзы, пастараемся праз сацыяльныя сеткі, асабістыя сувязі, праз цэрквы дабрацца да гэтых людзей, проста таму, што патэнцыял беларусаў і беларусі, якія зараз ёсць за мяжой, соцень тысяч людзей, ён далёка не ахоплены. І я думаю, што пытанне з распаўсюдам беларускіх кніг будзе паціху, патроху вырашацца, калі мы будзем бачыць, наколькі шмат беларусаў. В адной вільні больш 20 тысячаў беларусаў. Это дальнабойшчыкі, это айцішнікі, якія жывуць сваім жыццём. Яны расчараваны ў выніку бясконцых, там можа быць сварак ці спрэчак, яны расчараваны адсутнасцю перамогаў, але ніхто не адмяняў такую мяккую культурніцкую стваральную працу, ніхто не адмяняў кранання сэрцаў ад сэрца да сэрца беларускай мовай. І уключыць гэта, паспрабаваць гэта зрабіць, тое, што мы зараз абдумваем з нашай камандай.
Ну і дзеля справядлівасці скажу, што Александр Федута вельмі добра гаворыць па-беларуску. Цудоўна, так, абсалютна. Таму ніякіх пытанняў, мой заклік гаспадар Александр, будзем чытаць па-беларуску, пішыце. Павел, ну от перад запісам інтэрв'ю мы гаварылі якраз пра тое, як адбывалася вызваленне, і вы згадвалі, што з Владзім Лабковічам каля паўгадзіны размаўлялі з Марынай Калеснікавай па-беларуску, так? Так. Раскажыце пра гэта. Маша цудоўна размаўляе па-беларуску яшчэ з тых часоў, як мы пачыналі ў маладым фронце. Ну, яна просто была адной з зорак тады, у той час. І яна гэта не забыла, тое, што перажываецца ў юнацтве, такое светлае, такое, як бы, ну, просто за ідэю, за Беларусь. Яно не забываецца. Я думаю, што это адна з тых прычынаў, якія штурхнулі Машу ў 2020 годзе прыняць такі бліскучы удзел у той палітыцы, у той кампаніі. І я веру ў тое, што ну, ніякія там выпрабаванні, ніякія, можа быць, там крыўды ці перажыванні у турме ці пасля турмы не змогуць знішчыць Беларусь у сэрцы. Я вельмі спадзяюся, што Маша Калеснікава будзе і размаўляць па-беларуску з беларусамі і як мага больш даваць інтэрв'ю беларускім СМІ. Вернецца ў беларускую палітыку менавіта ў рэчышчы беларускіх інтарэсаў. Таму што той патэнцыял, які яна выявіла ў 2020 годзе, он не павінен прапасці. Мы не можам раскідвацца такімі людзьмі, як Сергей Ціханаўскі ці Маша Калеснікава, ні ў якім разе. Мы павінны залучаць іх у агульныя, у гэтыя самыя шчыльныя шэрагі. Ну, яна цудоўна гаворыць па-ангельску, па-нямецку і гаворыць па-беларуску. Як падштурхнуць яе ў публічнай прасторы гаварыць па-беларуску, як вы мяркуеце? Я думаю, што тут таксама патрэбная асабістая праца. Я думаю, што тут таксама патрэбнае добразычлівае стаўленне. Я думаю, што тым, хто абвінавачвае зараз Машу, варта прыняць трошкі іншы тон. І ведаючы, што мы павінны кожнага чалавека, асабліва такіх каштоўных людзей, прыцягваць да Беларусі, да беларускасці, проста казаць: Маша, мы ўсе можам памыляцца, ці мы ўсе можам штосьці не разумець. Рана ці позна мы ўсе прыходзім да Беларусі і беларускасці. Рана ці позна мы разумеем, што гэта як матуля. То есть тут просто часам там в юнацтве, ці можа ў сталым веку мы гэта не заўважаем, ці мы гэтым грэбуем, але чым далей, тым больш мы разумеем, што без гэтага ніяк. І вось любоўю, не там тлумачэннем, чаму там ты не так сказала, ці чаму ты не так, можа быць, там выразілася, а якраз просто любоўю і адкрытасцю трэба прыцягваць. Таму што калі і трэба выяўляць любоў, то я трэба выяўляць якраз да тых людзей, якія могуць дапамагчы Беларусі вырвацца. Быў рэкордна хуткі збор на стварэнне YouTube-каналу, на грамадска-палітычную працу, фактычна. Што цяпер адбываецца? Калі пачне працаваць YouTube-канал? Я бачыла, што вы звярталіся да аўдыторыі ў соцсетках, што б яны хацелі, якія прадукты яны хацелі бачыць на гэтым YouTube-канале. Раскажыце, калі ласкава, як гэта рухаецца ўсё? Калі чакаць першых стрымаў? Фактычна мы гатовыя уже цяпер. Але пакуль ідуць выбары ў каардынацыйную раду, мы вырашылі вельмі шмат палітычнага інфармацыйнага шуму. Трошкі згубіцца, таму адразу пасля заканчэння выбараў УКР в канцы траўня, хутчэй за ўсё, мы гэты YouTube-каналы запусцім. Большасць людзей хацела б там бачыць і філасофскія эсэ, і палітычную аналітыку, і нейкія турэмныя ўспаміны. Усяго патроху, гэта больш паловы галасоў цяпер. Але вот ёсць людзі, якія гавораць: нет, вот толькі гэта, ён павінен быць спецыялізаваны, гэты канал. Паглядзім, як ён пойдзе. Я лічу, што пакуль у Беларусі не перакрылі YouTube, маем магчымасць працаваць на Беларусі, на беларусаў, будзем спрабаваць казаць ім пра тое, што мы перажываем тут, пра тое, што мы можам зрабіць для беларусаў цяпер, падбадзёрваць. Мы можам рабіць тое, што не могуць рабіць людзі ў Беларусі, і мы абавязаныя гэта зрабіць. А якая будзе каманда? Я так разумею, Волечка будзе аператарам, будзе рабіць постпрадакшн? У нас ёсць цэлая каманда маладафронтаўцаў. У нас ёсць каманда, я не буду зараз уплічваць прозвішчы, яны вядомыя, але тым не менш, так, мы не дамаўляліся, што будзем рэкламаваць гэтую працу, мы сустракаемся з гэтымі людзьмі. Якраз тых, хто пачынаў УМФ у свой час, колькі хрысціянскіх дэмакратаў, мы разумеем, што Беларусі зараз патрэбна такая праца сэрца, такая праца, якая яднае, праца, якая дзейнічае любоўю, праца, якая дае веру, надзею, натхненне.
Гэтага вельмі не хапае Беларусі і беларусам. У веруючых людзей гэта ёсць. І я думаю, што мы пастараемся дзяліцца і працаваць разам у бліжэйшыя месяцы. Як будзе называцца YouTube-канал? Прапанова, якая набрала найбольш галасоў, постскриптум ад Паўла Северынца, ПС скарочана. Ну, паглядзім. Канчатковы выгляд канала будзе ўжо зразумелы в канцы месяца. Будем чакаць. Я хотела запытацца пра тое, чым займаецца, ну, вот, это, зразумела, патрэбны час на тое, каб інтэгравацца, на тое, каб распачаць новае жыццё. Вільні, вот, ваша сям'я пераехала. Я ведаю, што Вольга, ну, вяла даволі паспяховы такі хрысціянскі бізнес шмат гадоў у Беларусі. Чым яна займаецца, як яна бачыць сваю будучыню? Я маю на ўвазе, ну, не толькі ў сям'і, але, ну, як нейкую працу. Волечцы нелёгка даўся гэты пераезд. Можна сабе ўявіць, там бацькі, сям'я, сябры. Там ізноў жа крамка, там ізноў жа машына. То есть там просто вот тыя рэчы, без якіх яна цяпер. Яна просто выехала ў белы свет з сынам і фактычна з адной валізкай. Это сапраўды вельмі цяжка. І першыя некалькі тыдняў это вельмі адчувалася. Францішак, дык той вельмі лёгка перанёс, і ён кажа: «О, тата, все, мы дома, все цудоўна». Яму больш падабаецца хадзіць у беларускую гімназію, Мяскарына ў Вільні, чым у менскую школу. Вось. А Волечка, ну, але дзякуй Богу, вось мы цяпер разам працуем і над кнігамі, разам мы працуем над некаторымі рэчамі, можа быць, аднаўляць ізноў жа хрысціянскі бізнес, можа быць, выдавецкая праца, таму што тут шмат людзей, якія хочуць выдаваць, людзей, якія хочуць чытаць па-беларуску, пісаць па-беларуску. Хутчэй за ўсё мы будзем працаваць вакол гэтага, і Волечка, канешне, як заўсёды дапамагала. Гэта найпершы сябра, памочнік у камандзе нумар 1. А можа, трошкі больш пра кнігі? Больш пра кнігі. Беларусь гэта святое, ўжо падрыхтаванае да друку. Я спадзяюся, што прыеду з прэзентацыямі. Бліжэйшым часам планую і ў Беласток, і ў Варшаве, і ў іншых гарадах, куды запрашалі, в Украіне таксама. Вельмі спадзяюся, што выйдзе і кніга «Казка», якую я напісаў для Францішка. Ёсць ужо аўдыёварыянт, робім малюнкі. Ёсць кніга пра 500 беларускіх гарадоў, мястэчак і вёсак, эсэ пра кожны з іх, каб нам асэнсаваць, што гэта такое. Это цікава будзе в першую чаргу тым, хто там нарадзіўся, тым, чым жыццё звязанае з кожным з гэтых гарадоў. Беларускі календар пра 366 дзён, таксама эсэ, што гэта такое. Пра беларускія камені, як геолог, я пакуль сядзеў, згадваў, пісаў таксама эсэ пра беларускія камені, у тым ліку каштоўныя камені, яны ў Беларусі ёсць. Кніга пэўных турэмных нататкаў будзе, што там адбывалася. Ну, часткі я ўжо зараз паціху публікую на Facebook. Ну і кніга пра трыадзінства, беларускае хрысціянскае трыадзінства. Гэта Беларусь як стык трох канфесіяў, сусветны стык. Адказ на пытанне, для чаго існуе Беларусь. Вось гэта такая больш філасофская кніга, таксама гатовая. Ну, тут я толькі падрыхтаваць да друку і выдаць. Вельмі практычнае пытанне. Не дазваляюць жа рукапісы выносіць, так? Не дазваляюць. І ў мяне забралі абсалютна ўсё на выхадзе. Але я пісаў матулі, Волечцы і Францішку ў лістах. Некаторыя рэчы даводзілася пад выглядам фэнтэзі для Францішка. Ну, напрыклад, 3 Беларусалім, які яшчэ дапрацоўваю, завяршэнне трылогіі раману давялося пісаць пад выглядам якраз фэнтэзі. Эльфы, гномы. Памяняць назвы герояў. Праз год операддзел гэта прачухаў. І такія лісты мне забаранілі. Ну, але з іншага боку, пісаць пра іншыя гарады, пісаць пра дні календара, ну, што тут такога? Ну, і нешта ў памяці проста, нешта ў памяці было. Гэта, в прынцыпе, ўсё засталося у Волечкі і ў матулі. Мы гэта адснялі, зрабілі лічбавы варыянт, і цяпер гэта ў нас ёсць. Джеміні, штучны інтэлект, ён считвае рукапісна, вельмі добра считвае, я пішу друкаванымі літарамі, таму ён вельмі добра считвае гэты тэкст, і практычна гатовы набор. Таму, ну, у мяне зараз на руках вось практычна гэтыя 7 кнігаў. Вершы нельга было адсылаць, і калі я сядзеў у ШИЗО альбо ў ПКТ, там забаранялі адсылаць наогул, там, канешне, даводзілася пакладацца на памяць. Больш за 20 вершаў, якія выйдуць зараз вось цяпер у кнізе, мне даводзілася кожны аўторак паўтараць. У мяне аўторак быў, я барабаніў больш чым 20 вершаў на памяць, каб не забыцца іх. Ну, выйшаў, аднавіў.
Сказалі, што Францішак значна больш ахвотна ходзіць у віленскую беларускамоўную гімназію, чым у беларускую школу. Раскажыце, як у яго вучоба, з кім ён пасябраваў ужо, як это адбываецца у яго інтэграцыя ў новае жыццё? Ведаеце, у Вільні шмат зорак, я не буду называць па прозвішчах, каб нікога там не забыцца, не пакрыўдзіць, але там зорныя класы, там заходзіш у гімназію, праводзіш сына ў школу, і ты пачынаеш сустракацца, ты пачынаеш просто, ой, вітанне, ой, прывітанне, ой, класна, там просто, беларуская эліта, разумееце? І дзеці, адпаведна дзеці, якія размаўляюць па-беларуску, якія цудоўна разумеюць, што такое Беларусь. Так, шмат дзяцей, якія паміж сабой размаўляюць па-расейску, але той факт, што бацькі аддалі іх у беларускую гімназію, каб яны вучылі ў беларускую, таксама шмат па што сведчыць. І класныя настаўнікі. Проста вось ад сэрца я скажу, вось, напрыклад, тая настаўніца, якая ў класе ў Францішка, ён проста літаральна закахаўся ў яе, там проста любата глядзець. Хоча ў школу, дзіця хоча ў школу. Са мной такога ніколі не было ў Савецкім Саюзе. Вот. Так. Працягваючы размову пра пазітыўны падыход, пра тое, каб бачыць толькі добрае, падкрэсліваць добрае, ёсць рэчы, пра якія трэба жорстка казаць. Я маю на ўвазе тое, што цяпер у Беларусі. Як гэты пазітыўны падыход спалучаецца з тым, каб называць рэчы сваімі імёнамі? Ці час для гэтага? Безумоўна, для гэтага час. І тое, што ёсць варожым для Беларусі, тое, што разбурае Беларусь, яно павінна называцца як належыць. Мы не павінны рабіцца такімі ружовымі поні і казаць, што мы там, значыць, будзем гладзіць па галоўцы тых самых кадыбістаў альбо спецназаўцаў, якія збіваюць людзей, якія катуюць іх. Ні ў якім разе. Я асабіста магу ім прабачаць, но я цудоўна разумею, што абсалютная большасць беларусаў будзе патрабаваць справядлівасці ў гэтым выпадку. І гэта абсалютна дарэчна. Нам трэба разумець, што нашы ворагі — это не тыя, хто мысліць па-іншаму сярод беларусаў і ў Беларусі, а это тыя, хто робіць Беларусі адкрытае зло. І супраць вось гэтых ворагаў трэба накіроўваць сваю энергію. Трэба разумець, што ні Пуцін, ні Лукашенка, ні ягоная каманда ніколі, не гледзячы ні на якія дыалогі, не гледзячы ні на якія перамовы, яны проста не будуць будаваць Беларусь беларускую, яны будуць яе разбураць. Можна згадаць пра то, якія складаныя ў свой час былі адносіны, якія сваркі былі ў свой час там паміж, напрыклад, там братамі Луцкевічам і Ластоўскім. Каго это зараз цікавіць, каго это зараз кранае, это абсалютна непатрэбным аказалася. Яны побач стаяць ва ўсіх падручніках, яны проста волаты беларускасці. І навошта тады траціць сілы на тое, каб абвінавачваць адзін аднаго ў тым, што там вы неправільна зрабілі, там вы не так сказалі. Прабачце, все беларусы павінны з'яднацца дзеля таго, каб даваць адпор ворагам. Ворагі ёсць, іх шмат. Павел, у вас ёсць магчымасць звярнуцца да нашай аўдыторыі цяпер. Магчыма, вам патрэбная падтрымка, дапамога, магчыма, вы хочаце іх заклікаць нешта зрабіць. Што б вы сказалі людзям, якія, все гэтыя гады, і не толькі з 2000 году, але все гады, калі вы былі ў зняволенні, вельмі вас падтрымлівалі, вельмі перажывалі за вас? Дарагія беларусы, в першую чаргу вялікая падзяка ўсім тым, хто маліўся, усім тым, хто падтрымліваў і нас, палітвязняў, і нашыя сем'і. Вялікая падзяка і вялікая павага тым, хто зараз у Беларусі застаецца незламаным і працуе дзеля таго, каб Беларусь была Беларусю. Цяпер не час расслабляцца, цяпер не час на сваркі і крыўды, цяпер не час на адчай. Цяпер час рыхтавацца да таго вырашальнага рыўка, да якога мы ідзем. Свет мяняецца вельмі імкліва і хутка. Калі беларусы будуць разам, тады перамогуць. Калі мы з вамі будзем ісці з верай, з надзеяй, з любоўю, верым, можам, пераможам. Дзякуй вялікі, вельмі рада яшчэ раз бачыць вас у праскай студыі, спадзяюся, не апошні раз. Добрых вам візітаў, добрых вам сустрэчаў, паспяховага YouTube-каналу. Дзякуй вам. Нашым госцем быў былы палітзняволены палітык Павел Севярынец. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.